Добрый дзень усім, хто далучыўся да трансляцыі 6tv.by. У студыі журналіст Уладзімір Лапцевіч. Ужо больш за год Беларусь жыве ў такім палітычным крызісе, якога не ведала дагэтуль. Улады пераследуюць людзей за мінімальнае праяўленне нязгоды, і гэта ўжо не кажучы пра адкрыты пратэст, на які хто-небудзь адважыцца. Стосамі, можна сказаць, зачыняюцца, ліквідуюцца грамадскія аб'яднанні. У той жа час пакуль не ліквідавана ні адной больш-менш буйной апазіцыйнай палітычнай партыі. І сёння ў нас у гасцях намеснік старшыні партыі БНФ, які, наколькі я ведаю, зараз выконвае абавязкі старшыні партыі Вадзім Саранчукоў. Прывітанне. І старшыня Магілёўскай абласной арганізацыі партыі БНФ Віталь Макаранка. На сувязі з намі. Ну і вось з гэтага уступа першае такое пытанне. Чаму, на ваш погляд, вось, і на ваш Вадзім, і на ваш Віталь, улады не ліквідуюць, не перарэгіструюць, так скажем, пад, ну, гэта папросту такі фармальны крок, не ліквідуюць пад эгідай перарэгістрацыі палітычныя партыі, у тым ліку і партыю БНФ. На самой справе сітуацыя носіць сістэмны характар, і сапраўды больш за 200 грамадскіх аб'яднанняў зараз ліквідаваныя з рознымі інстытуцыямі ад Верховнага суда да абласных управленняў юстыцыі. У тым ліку прэтэнзіі ёсць і да грамадскага аб'яднання БНФ адраджэння. Некалькі судовых паседжанняў у Верховным судзе таксама прайшло па пытанні аб ліквідацыі грамадскага аб'яднання. Я абсалютна перакананы, што гэтая праца сістэмная, і чамусьці мне такое ўражанне, што да партыі таксама дойдзе, але зараз гэты рухавік ідзе па грамадскіх аб'яднаннях. То бок яшчэ папросту не дайшоў час, так? Я дапускаю, што цалкам магчыма дойдзе і да партыі таксама. Ёсць розныя меркаванні па гэтым накірунку, пачынаючы ад меркаваных зменаў Канстытуцыю, якія зараз плануюцца, пераходу да змешанай сістэмы выбараў, але абсалютна відавочным з'яўляецца рэчаіснасць, у якой любое накамысле ў Беларусі караецца, і у тым ліку караецца ліквідацыяй прававога і юрыдычнага статусу для грамадскіх арганізацый і для партыі у тым ліку. Цікава паслухаць меркаванне Віталя, і я крыху тут дадам. А ці вось па такім поглядам, ці не падаецца вам, што Лукашенко папросту не бачыць у апазіцыйных палітычных партыях нейкай такой пагрозы для сваёй бязмежнай улады, і таму не ліквідуюцца? На мою думку, справа ў тым, што ўвогуле палітычная сістэма фактычна ад самого пачатку правлення Лукашэнкі, яна в прынцыпе не прадугледжвае нейкай значнай ролі палітычных партый, таму што яны ёсць, што іх няма, гэта па сутнасці ніяк не ўплывае. Напрыклад, ведаем, што ад пачатку 2000 год фактычна ніводная партыя не была зарэгістравана, тым не менш такія групы як БХД, ці там РЗС, ці можа партыя Свабоды і Прагрэса, яны фармальна не маюць рэгістрацыі, тым не менш дзейнічалі, будучы гэтак званымі ініцыятывамі, ініцыятыўнымі групамі па стварэнні партыі, яны фактычна дзейнічалі амаль як палітычныя партыі. Таму фармальная наяўнасць там рэгістрацыі ці адсутнасць гэтай рэгістрацыі, яна в прынцыпе мала на што ўплывае. І зноў жа кажу, што палітычныя партыі маюць прыкладна такія ж вагу і магчымасці, як, напрыклад, трудовыя калектывы. Хіба што вылучыць там назіральнікаў ці кандыдатаў у сябры камісіі, а ўсё астатняе ў сённяшняй палітычнай сістэме не мае ніякай вагі. Хіба што, можа, будуць унесены нейкія змены ў Канстытуцыю, перафарматуецца гэта палітычная сістэма, можа падвысіцца роля палітычных партый, і тады ўжо будуць разглядаць варыянты, каго пакінуць, каго пазбавіць, каго перарэгістраваць, каго не, але таксама, як казаў Вадзім, можа, проста яшчэ і рукі не дашлі. Вось так. Віталь, я, калі шчыра, не зусім з вами пагаджуся, што палітычныя партыі маюць такую ж самую вагу, як і працоўныя калектывы, бо ўсё ж такі партыі гэта удзельнікі палітычнага працэса. Справа тым, што у нас у Беларусі працоўныя калектывы зрабілі, ці, можа так скажем, хочуць зрабіць удзельнікамі палітычнага працэса. Зразумела, што гэта нічога нармальнага з гэтага не атрымліваецца, але тым не менш у палітычнай партыі
партыі людзі могуць прыходзіць, выказваць свае думкі, знаходзіць адзінадумцаў у палітычных поглядах, чаго не можа быць у працоўным калектыве тут па вызначэнні. Таму мне падаецца, вы прыніжаеце крыху ролю палітычных партый нават у Магілёве, у Беларусі. Я якраз і кажу, што менавіта ў беларускай, у нашай палітычнай сістэме роля партыі зніжана да ўзроўню вось гэтых працоўных калектываў. Тое, што павінна быць партыйнае жыццё і ўдзел партыі палітыкі, гэта апрыёры зразумела і відавочна для любой нармальнай краіны. Але дзе ж вы бачыце нармальную дзяржаву Рэспублікі Беларусь? Таму, на жаль, вот сёння сітуацыя такая. Добра, дзякую за адказ. Крыху да бліжэйшых часоў падыдзем. У 19-м годзе ўзнікла ідэя праймерыз, і ваша партыя прыняла ў ёй актыўны ўдзел. Вы ездзілі па рэгіёнах, у прыватнасці былі ў Магілёўскай вобласці. Вось чым запомнілася вам, можа быць, Вадзім, і Віталь тут ужо па вызначэнні мусіць ведаць, як праходзілі гэтыя сходы, як рэагавалі грамадзяне на тыя прапановы, якія вылучалі апазіцыйныя партыі. Гэтае пытанне вельмі звязанае з тым, которое мы абмяркоўвалі раней, менавіта пра палітычны працэс, бо любая палітычная актыўнасць і задача ўвогуле палітычнай арганізацыі ў тым, каб фармуляваць уцямную перспектыву і разумнае ўяўленне той светлай будучыні, якую мы бачым для краіны. Для гэтага створаны партыі. У нармальных дэмакратыях, звычайных дэмакратыях гэта робіцца праз парламенцкую трыбуну, праз удзел у мясцовым самакіраванні. У Беларусі, на жаль, як і Віталь сказаў, партыі пазбаўлены такой магчымасці, але вось гэтая публічная дэкларацыя вобраза будучай Беларусі, гэта і была такая спроба публічнай этой дэкларацыі ў 19 годзе. Мне падаецца, што это не проста выпадковыя паездкі, мне падаецца, што это акурат менавіта той пачатак дыскусіі пра то, якая павінна быць Беларусь. І гэтая дыскусія нейка, не магу сказаць апагея, але вельмі лагічна развілася да прэзідэнцкіх выбараў мінулага году. І адпаведна той уздым у людзей, который быў, ён жа ж не на голым месцы з'явіўся. Гэта вынік доўгай працы папярэдніх дзесяцігоддзяў менавіта партыйнай працы палітычных арганізацыяў па ўздыму тых людзей. І ў 20-м годзе падчас выбараў ён дасягнуў свайго мы пра гэты ўздым мы яшчэ паговорым. А вось прыязджалі, напэўна, у Магілёўскую вобласць, сустракаліся з людзьмі. Чым запомніліся людзі, якія прыходзілі на гэтыя сходы ў рамках праймерыза? Для мяне, ведаеце, это было больш нават нешта такое асабістае, тому што я сам з Магілёўскай вобласці, у меня маці нарадзілася ў Белынічах, і я сам нарадзіўся ў Белынічах. Таму для мяне шмат у чым такія паездкі былі паездкі па мылых радзімах. Я магу, напэўна, больш казаць пра гарадзеншчыну, таму што больш часу я правёў менавіта там. Гэта менавіта была кампанія па абуджэнню і ўсплеску, таму што тады, як мне падаецца, я думаю, што это сапраўды так, гэта быў пачатак таго ўздыму, які мы бачылі ў 20-м годзе. І ў Магілёўскай вобласці таксама бачылі? У Магілёўскай вобласці таксама, я думаю, пра Магілёўскую вобласць больш Віталь распавядзе. Не магу сказаць, што адрознівалася сітуацыя па ўсёй краіне. Я дастаткова шмат дзе быў, і гэтае чаканне зменаў, чаканне эвалюцыі, яно было не толькі ў Магілёве, яно было па ўсёй Беларусі. В прынцыпе, што ў Магілёўскай вобласці, што ў Гарадзенскай, яны былі аднолькавыя. У нас няма падзелу на заходнюю ці ўсходнюю Беларусь, і чаканні ў людзей былі аднолькавыя, што там. Так, менавіта. Дзякуй вялікі. Віталь, тое ж самае пытанне адносна праймерыза і як ён праходзіў у Магілёўскай вобласці. Наколькі актыўна рэагавалі людзі на тыя прапановы, якія вылучалі партыі? Я ввогуле не хацеў бы ўзгадваць гэту сумную падзею, якую называюць праймерыз. Все мы ведаем, што як гэта адбывалася і чым это завершылася. Я просто хочу выказаць такую думку, што партыі існуюць у сённяшнім сваім стане, они в прынцыпе не патрэбныя ні грамадству, ні нават самім сабе. І калі кіраўніцтва партый, іхныя сябры не зробяць адпаведныя высновы з кампаніі 20-го года, все будзе яшчэ больш сумным. Таму гэта якраз такі нагода
У тым ліку, як праходзілі, чым завершылись гэтыя праймерызы, гэта якраз такі нагода, скажем так, думаючым сябрам партыі, думаючую кіраўніцтву розных партый зрабіць адпаведную працу над памылкамі і перафарматавацца. Таму што тая канфігурацыя, на маю думку, яна трохі застарэла, і яна не адпавядае ўжо выклікам часу. Таму, на маю думку, нас чакае перафарматаванне розных палітычных флангаў, напрыклад, нацыянальна-дэмакратычнага, там, напрыклад, левого. Віталь, я прашу прабачэння, што перабываю. У нас пра прагнозы аб будучым крыху далей пойдзе гаворка. Мяне цікавіць ваш погляд на тое, як праходзілі сходы ў рамках праймерызаў у Магілёўскай вобласці. Ці актыўна адгукаліся людзі, ці былі абыякавыя да гэтага? Ну, гэта было таксама, як па ўсёй краіне, таму я не думаю, што мы нейкія асаблівыя ў гэтым плане. Ясно. Добра, дзякуй. Ну, летом мінулага года адбыўся, можна сказаць, выбух, такі грамадскі выбух нязгоды з той палітыкай, якую праводзіць дзейная ўлада. І в прынцыпе гэты выбух быў нечаканы для ўсіх, ну, для напэўна большасці, у тым ліку людзей палітычна ангажаваных, лідараў партый, актыўных сябраў партый. Вось на ваш погляд, першую чаргу, Вадзім, чаму людзі, якія былі ангажаваныя ў палітыку, яны не заўважылі чагосьці такога патэнцыйна выбуховага, да, і чакалі, як большасць грамадства, такіх нудных чарговых выбараў, без выбараў, так скажем? Ну, мне падаецца, што такая пастаноўка пытання, она троху некаректная, таму што тыя людзі, которые былі заангажаваныя ў палітыку, якія аддалі палітыкі шмат часу напярэдадні, яны былі гатовыя і менавіта чакалі любой рэакцыі, любого развіцця падзеяў. Іншае пытанне, наколькі, скажем так, рознага кшталту палітычныя цэнтры былі гатовыя да развіцця менавіта такога развіцця падзеяў. Гэта асобная гаворка, але тое, што тыя мэты і задачы, якія партыі перад сабой ставілі на працягу дзесяцігоддзяў, распрацоўка стратэгію, распрацоўка канцэпцыю, распрацоўка праграмаў для нашай краіны, яны зноў сталі актуальнымі, то гэта відавочны факт. Таму я бы не казаў, што адбылося штосьці нечаканае. Абсалютна натуральная з'ява, калі чалавека падманваюць, калі у яго крадуць голас, то гэты чалавек абураецца. Таму тое абурэнне, якое адбылося пасля выбараў 2020 года, яно натуральна прагназуема і чаканае. І самае асноўнае, што гэты год, 2020 год, ён зноў зрабіў актуальным пытанне, якім чынам павінна развівацца краіна, што не проста ў людзей крадуць голас, і людзі не проста хочуць свабодных выбараў ці дэмакратыі. Людзі павінны разумець, якая павінна быць гэтая дэмакратыя, што такое дэмакратыя, якім чынам павінна функцыянаваць дзяржава для таго, каб у іх не кралі гэтыя галасы. І мне падаецца, што это такое сталенне ці выспяванне грамадства, яно абсалютна натуральна і толькі на карысць нашай краіне. Ну, я тут крыху такую рэмарачку зраблю, бо шчыра кажучы, пра тое, што крадуць галасы, я ведаў ужо не адзін дзесятак гадоў. І таму, пэўна, недзе так з 2001 года я папросту перастаў хадзіць на розныя выбары, менавіта для таго, каб мой голас не скралі. Тое ж самае пытанне да Віталя. Вы згодны, дарэчы, з Вадзімам пра тое, што адбылося ў 2020 годзе, палітычна ангажаваныя людзі чакалі? Ну, цяжка сказаць, чакалі ці не чакалі. Прагнозы былі абсалютна розныя. Ну, хтосьці чакаў, хтосьці не чакаў. Натуральна, мы меркавалі, што будзе фальсіфікацыя. Я пагаджусь, што мы гэта ведаем, там, не ведаю, з 95-го, з 96-го года, бо любыя выбары рэферэндумы пры Лукашэнка, яны былі сфальсіфікаваныя, і мы гэта ведаем, бо прымалі ўдзел у якасці назіральнікаў, у якасці там кандыдатаў і гэтак далей. Ну, наколькі там магчыма было прадказаць штосьці, ну, цяжка сказаць. Я просто хочу дадаць да слова Вадзіма, што адна з найвялікшых памылак так званых неверагодных новых людзей, вось гэтых усіх, у тым, што яны адрынулі досвед, скажем так, мінулых пакаленняў і досвед якраз такі палітычных партый існуючых, і
адразу заявілі, што вы, маўляў, неудачнікі, вы 25 год там нічога не дамагліся, вот зараз мы там за пару месяцаў все зробім. Ну, вось гэта была адна з стратэгічных памылак, калі трэба было сапраўды весці сур'ёзную працу з людзьмі, аказалось, што неверагодныя гэтага досведа і ўменняў не маюць, ну і, на жаль, атрымалось тое, што атрымалось. Дзякуй вялікі. Ну, мне ўсё ж таки падаецца, што тое, што адбылося летась, было нечаканым для шмат каго ў Беларусі, бо калі б нехта сапраўды чакаў, ён бы рыхтаваўся да гэтага выбуху. І проста вось гэтыя шматтысячныя гулянні па Мінску альбо па іншых гарадах, яны ўсё ж таки прывялі б да якога-небудзь дзейснага выніку, таго выніку, які б можна было б, ну, образна кажучы, памацаць. А сёння мы маем адмоўны вынік, які, дарэчы, таксама можна памацаць. І вось адным з гэтых вынікаў ёсць знаходжанне за кратамі вашага старшыні Рыгора Кастусёва. Ён ужо больш за паўгады знаходзіцца за кратамі. Па сутнасці, у чым яго абвінавачваюць, мне, напрыклад, цяжка зразумець, можа вы патлумачыце. Вось. І партыя, што робіць партыя для таго, каб, ну, нейкім чынам аблегчыць яго гэты лёс, выцягнуць яго з-за кратаў. Вось якія намаганні робяцца? Гэта пытанне на самой справе вельмі важнае і вельмі балючае, таму што на сённяшні дзень, на учора, наколькі я памятаю, праваабаронцамі былі прызнаныя 722 чалавекі як палітычныя вязні. Пры ўсім пры гэтым ідзе гаворка пра тое, што ў турмах зараз знаходзіцца па розных падліках больш за 2000 чалавек. Апошнія заявы генпракурора, калі не памыляюсь, яны сведчаць пра тое, што заведзена больш за 5000 крымінальных справаў па падзеях гэтага году, які быў. І вельмі вялікая праблема ў тым, што нават тыя людзі, которые зараз знаходзяцца па відавочна-палітычных матывах за кратамі, яны не ўсе могуць быць прызнаныя палізняволенымі. У тым ліку такого статусу, напрыклад, няма ў Рыгора Кастусёва, хаця абсалютна для ўсіх відавочна, што яго... Наступнае маё пытанне, чаму яго не прызналі вязням, хаця акрамя палітыкі ў яго справе нічога не можа быць. Гэта, на жаль, міжнародныя умовы, якія прадыктаваныя праваабарончай супольнасцю. То бок той артыкул, які сфабрыкаваны да Рыгора Кастусёва, не дазваляе праваабаронцам Беларусі афіцыйна заявіць пра тое, што Рыгор Андреевич палітзняволены. Да, безумоўна, ён палітычны закладнік, то бок ён затрыманы і зняволены па палітычных мэтах, па палітычных падставах. За артыкул абвінавачваецца ў тым, што ён абсалютна не рабіў, то бок гэта відавочна палітычная справа, але пры гэтым ён не можа быць прызначаны статусам палізняволенага. І гэта адна з задачаў, па якой партыя, як палітычная структура, у тым ліку працуе для таго, каб можна было б праз праваабаронцаў усе гэтыя матывы, па якіх у нас зараз за кратамі знаходзяцца людзі, афіцыйна прызнаваць палізняволеным. Прычым сітуацыя ў Рыгора вельмі складаная на самой справе. Праблемы са здароўем, праблема ў тым, што, напрыклад, амаль не вядуцца нейкія следчыя дзеянні ў яго. Праблема ў тым, што ён вельмі абмежаваны ў атрыманні інфармацыі, таму што мы, напрыклад, ведаем дакладна, што вельмі шмат людзей пішуць да яго лісты, пры гэтым мы таксама дакладна ведаем, што тыя лісты да яго не даходзяць, бо ў сваіх узваротных лістах, тых рэдкіх, которые прыходзяць, ён скардзіцца на недахоп інфармацыі, хаця мы ведаем, што да яго эта інфармацыя пайшла. І гэта асобная праблема, якая патрабуе штодзённай увагі, штодзённай падтрымкі. Тая сітуацыя, у якой апынуўся старшыня партыі БНФ, гэта недапушчальная сітуацыя, і адной з задачаў партыі на сённяшні момант з'яўляецца недапушчэнне такіх сітуацый у прынцыпе. У вас ёсць партнёрскія партыі ў Еўропе і так далей. Ці выходзіце вы на іх, каб яны нейкім чынам паўплывалі на свае ўрады, на свае ўлады ў тых краінах, каб тыя, ў сваю чаргу, ўжо ўплывалі на беларускія ўлады? Вельмі вялікая праблема ў тым, што нейкі такі ўплыў на беларускія ўлады, ён вельмі абмежаваны. І не існуе механізма, каб нейкая замежная партыя нейкім чынам паўплывала на развіццё сітуацыі канкрэтна з Рыгорам Кастусёвым. Пры гэтым, так, безумоўна, партнёрскія партыі нашай арганізацыі, яны
пастаянна на ўсіх вышэйшых палітычных узроўнях дэкларуюць і артыкулююць сітуацыю з наяўнасці палізняволеных у Беларусі. Прычым это не толькі адзін Рыгор Кастусёў. Нагадаю яшчэ раз, што такіх палізняволеных у Беларусі афіцыйна толькі прызнана 722 на ўчорашні дзень, а на самой справе тых людзей, якія зараз знаходзяцца ў турмах па палітычных матывах, больш за 2000 чалавек. Добра. Віталь, тое ж самае пытанне да вас, тым больш, што вы як старшыня Магілёўскай абласной арганізацыі партыі БНФ, а Рыгор Кастусёв ураджэнец Магілёўскай вобласці, жыхар Магілёўскай вобласці, што-небудзь тут можаце дадаць? Ну, тут пытанне ў тым, што не толькі я старшыня Магілёўскай абласной арганізацыі партыі БНФ, я яшчэ ёсць, так бы мовіць, і падзельнік Рыгора Кастусёва ў гэтай справе, і таксама ёсць абвінавачаным і арыштаваным завочна па гэтай справе. Таму трохі ведаю, пра што вядзецца гаворка. Правільна Вадзім кажа, на жаль, праваабарончая супольнасць чамусьці адштурхоўваецца ад таго, што так званыя беларускія праваахоўчыя насамрэч карныя органы пішуць у сваіх абвінавачаных і абвінавальных гэтых заключэннях. На мою думку, это абсолютно неправильно. Могу сказать, что ничего Рыгор Кастусёў не рабіў такого, каб быць фігурантам гэтай справы, так само, як і я ведаю троху ситуацию. Это просто звычайная правокация, ці там нешта накшталт працэсаў врагоў народа там 37-го года. Таму, на жаль, так стало, что Рыгор знаходзіцца ў заключэнні. Што мы можем зрабіць? Гэта правильно тое, што казаў Вадзім, мы можем актуалізаваць гэтыя пытанні, гэтыя праблемы перад праваабаронцамі, перад партнёрскімі арганізацыямі, перад палітычнымі сіламі розных краін, са спадзевам, што яны нейкі ўплыў, можа хіба што апасрэдаваны акажуць на гэты рэжым. І праяўляць сваю салідарнасць, аказваць рознага кшталту дапамогу нашым палізняволеным, у тым ліку і Кастусёву. Напрыклад, мы тут у Львове, наколькі я ведаю, мы адправілі мінімум 5 паштовак і лістоў на адрас Кастусёва, толькі адсюда са Львова, наколькі я ведаю, ніводзін з іх, на жаль, не дайшоў да яго. А са свайго боку я, напрыклад, апошняя наша прэсавая канферэнцыя, якая была прысвечана святу 8 верасня, дню беларускай вайсковай славы, тут у прэс-цэнтру ў Львове, я якраз у сваім выступе казаў пра гэтую сітуацыю, казаў пра пагаршэнне стану здароўя спадара Кастусёва, казаў украінскім журналістам, што ён знаходзіцца ў няволі вось у такіх нелюдскіх умовах па абсалютна сфальшыванай справе. Добра, дзякую за адказ. Мы ведаем, што мноству сябраў вашай партыі прыйшлося пакінуць Беларусь. Будзем спадзявацца, што гэта часова. Многія, на жаль, аказаліся за кратамі. Вось у такіх варунках як можна эфектыўна, альбо ўвогуле як можна весці працу ў рэгіёнах, прыватнасці на Магілёўшчыне, партыйную працу? Гэта выклік, з якім сутыкнулася не толькі наша партыя, это, напэўна, выклік для ўсёй краіны. Прычым, мне падаецца, як это не странна, але дапамагае выйсці з этой сітуацыі ковід, пандэмія, которая пачалася ў 2019 годзе. І тая першая хваля, якая прыйшла ў Беларусь, она фактычна прымусіла арганізацыі, для якіх камунікацыя паміж сябрамі з'яўляецца прынцыпова важнай, у тым ліку это палітычныя партыі, шмат увагі надаваць менавіта онлайн-камунікацыі. І той досвед, который пачаўся з пачаткам пандэміі, ён дазваляе эфектыўна камунікаваць в сённяшніх умовах, нават калі фізычныя кантакты з'яўляюцца немагчымымі ці як мінімум небяспечнымі. Бо ў Беларусі вельмі часта нават любая сустрэча, як то на вуліцы, у кавярні ці дзесьці на вёске, яна заканчивается затрыманнямі. Таму тая камунікацыя і тыя функцыі, которые партыя на сябе бярэ, яна па-ранейшаму працягваецца праз онлайн-методыку, праз тыя месенджеры, которые дазваляюць і відэаканферэнцыі, і гукавыя канферэнцыі. І, безумоўна, мы спрабуем налажваць камунікацыю нават з тымі людзьмі, которые часова вымушаны пакінуць Беларусь.
праводзіць гэтыя сустрэчы, бо нават пакінуўшы межы краіны, людзі не губляюць сувязь са сваімі паплечнікамі, которые засталіся, і разумеюць сваю адказнасць за тое, што адбываецца ўнутры краіны. Ну, можа, недарэчнае пытанне, дарэчы, так задам. А ці магчыма ўвогуле ў сённяшніх умовах пашырэння шэрагаў сябраў партыі БНФ? Гэта адказ на гэтае пытанне палягае ў рэчышчы, наколькі неабходна фізычнае напісанне заявы ў нейкую арганізацыю. То бок, што для арганізацыі першаснае? Знайсці людзей, якія думаюць у тым самым рэчышчы як партыя, падтрымліваюць праграму, стратэгіі, планы, выконваюць статут, альбо фізычна запоўнілі анкету. Для нас прынцыповым з'яўляецца менавіта першае, пошук людзей і камунікацыя з людзьмі, а не спісавы склад арганізацыі. І абсалютна не важна, колькі стаіць на ўліку, допустим, у гарадзенскай арганізацыі 15-17 тысяч чалавек. Гэта не прынцыповая задача для гарадзенскай арганізацыі і ў прынцыпе для арганізацыі ў Беларусі. Мне падаецца, што нашая функцыя менавіта ў тым, каб фармуляваць вобраз краіны. А для гэтага напісання нейкіх папераў, мне падаецца, не прынцыпова. Віталь, як вядзецца палітычная праца вашай партыі ў Магілёўскай вобласці? Ну, ведаеце, зараз можа быць нават трохі і лягчэй працаваць у нейкім сэнсе, таму што, знаходзячись за межамі краіны, я адчуваю сябе больш вольным у словах, у дзеяннях, чым, напрыклад, я бы быў зараз там у Магілёве, таму што я магу казаць і рабіць нешта тое, чаго, в прынцыпе, ў Беларусі рабіць ужо амаль немагчыма. Калі нехта думае, што партыя знікне, ці там неяк зусім спыніць сваю дзейнасць, гэтага не адбудзецца, проста таму, што мы партыя ідэалагічна, у нас ёсць моцны ідэалагічны базіс-фундамент, і вось у гэтых падзеях апошняга года адразу было бачна, відавочна, што шмат людзей падзяляюць гэтыя прынцыпы, падзяляюць гэтыя ідэі, яны, в прынцыпе, ёсць патэнцыяльнымі нашымі прыхільнікамі, з імі вядзецца пастаянная камунікацыя. Я пастаянна нейкім чынам стасуюсь з людзьмі, якія знаходзяцца і ў партыі, і падзяляюць нашыя каштоўнасці, і магу сказаць, што вось гэтая праца камунікатыўная на весь час ідзе. Іншая справа, што праяўленне любой палітычнай актыўнасці ў Беларусі гэта зараз небяспечна. Ну, але, як казаў мой калега Вадзім, сучасныя сродкі сувязі дазваляюць камунікаваць, налажваць гэтыя сувязі, будаваць структуры, скажем так, дистанцыйна. Таму ніякія гэтыя працэсы внутрипартыйныя не спыніліся. Я думаю, што перад намі стаіць задача пераасэнсавання гэтых падзей апошняга года і, скажем так, выхад на нейкія новыя шляхі дзейнасці і гэтак далей. Дзякую. Віталь ужо пачаў нейкім чынам адказваць на моё апошняе пытанне про тое, што чакае партыю БНФ у бліжэйшай будучыні. Вадзім, што вы маглі б сказаць, які прагноз зрабіць? Я, конечно, не раблю прогнозы и не гадаю ни на каве, ни на картах. Я абсолютно перакананы у тым, што партыя павінна зрабіць і тое, чым яна займаецца. Функцыя палітычнай арганізацыі – гэта фармаванне вобразу будучыні новай краіны. І менавіта гэтым мы зараз займаліся раней і павінны займацца ў любой сітуацыі. Прычым неважна, будзе партыя БНФ пры ўладзе ці будзе пры ўладзе нехта іншы, але без уцямнага разумення, куды рухацца краіне, гэта руху не будзе. Гэта будзе тупік, гэта будзе ступар, гэта будзе развал, можна сказаць і так. Таму калі б рабіць прагнозы, што будзе з партыяй БНФ, я абсалютна перакананы, што артыкуляцыя і фармуляванне гэта светлага вобразу новай Беларусі, гэта функцыя, задача і тая перспектыва, з якой партыя будзе працаваць, з якой партыя будзе ісці да людзей унутры Беларусі. Віталь, на пачатку нашай размовы вы казалі, што сённяшнія партыі яны мусяць нейкім чынам перафарматавацца. Ці правильно я разумею, што партыі БНФ у бліжэйшай будучыні вы не бачыце?
Яшчэ раз, партыі БНФ я не бачу. Ну, калі яна мусіць нейкім чынам перафарматавацца, то можа яна знікнуць, там на яе месцы нешта іншае павінна ўтварыцца, ці яна павінна з якой-небудзь іншай партыяй аб'яднацца, ці яшчэ штосьці. Можа, я не так зразумеў, тады, калі ласка, растлумачце вашу пазіцыю. Владимир, я ж только что сказал, что спадзяванні некаторых структураў і асобы, што партыя БНФ знікне ці неяк там расчыніцца, яны не спраўдзіліся і не спраўдзяцца. Ще раз скажу, что переформатование это датычна ўсяго палітычнага поля, оно непазбежна. Мы бачым, что мы уже знаходзімся ў новой реальности. Тыя, хто будуць ісці па старых шляхах, на жаль, яны просто самі сабой, напэўна, бліжэйшы год, 2-3 знікнуць. Переформатаванне гэта не значыць знікнення партыі БНФ, бо я казаў, што мы знаходзімся і існуем на сур'ёзным ідэалагічным фундаменце. Мы ідэалагічная партыя. Мы не партыя нейкай асобы, нейкай алігархічнай групоўкі і гэтак далей. Колькасць людзей, якія праявілі свае нацыянальна-дэмакратычныя погляды, мы бачым, што яна за апошні год толькі павялічвалась. І у нас ёсць вялікая работа наперадзе далучыць гэтых людзей да партыі. Тое, што я казаў, яно датычыцца перафарматавання палітычнага поля, напрыклад, узмацнення, напрыклад, права нацыянальна-дэмакратычнага фланга, да якога адносіцца наша партыя. Я мяркую, што будуць нейкія сур'ёзныя аб'яднаўчыя працэсы, таму што мы пабачылі, што ў тым стане вось гэтыя дробныя арганізацыі, партыі, групоўкі, яны, на жаль, маюць вельмі малы ўплыў. Я думаю, што гэтая думка не толькі да мяне дайшла. І гэтая праца зараз вядзецца. Я думаю, што і ў бліжэйшае месяцы будзе бачна, як гэтае палітычнае поле будзе мяняцца і куды яна будзе мяняцца. Дзякую. Віталь Макаранка крыху развеяў мае такія перасцярогі, што партыя БНФ знікне, таму я, в прынцыпе, і задаў гэтае пытанне. Бо ўсё ж таки хацелася, каб ваша партыя у нармальнай дэмакратычнай Беларусі займала добрае месца ў парламенце, дэмакратычна створаным, дэмакратычна абраным, і таму праводзіла сваю палітыку, якая, зразумела, будзе адлюстроўваць інтарэсы значнай часткі беларускага грамадства. Таму хочацца пажадаць вам усяго найлепшага ў бліжэйшай будучыні. Я не ведаю, канешне, якая нас усіх яна чакае, але тым не менш хачу падзякаваць вам, Вадзім, і вам, Віталь, за удзел у перадачы. Усіх, каму нехта хочацца нейкім чынам хочацца адрэагаваць на нашу перадачу, калі ласка, ставце лайки, пішыце каментары і глядзіце 6tv.by. Да пабачэння. Дякую.